Молодые каштаны у хуткім часе могуць з'явіцца на вуліцах Гомеля і зялёных зонах. На прадпрыемстве «Чырвоны гваздзік» заклалі плантацыю гэтых дрэў. Яна налічвае 4000 саджанцаў. Аб гэтым паведамілі падчас круглага стала па пытаннях добраўпарадкавання і азелянення абласнога цэнтра, які адбыўся сёння ў гарвыканкаме. Работнікі прадпрыемства працуюць над тым, каб павысіць устойлівасць каштанаў да экалагічных умоў, якія склаліся ў горадзе. Да высад Такі саджанцы будуць гатовыя прыкладна праз 7 гадоў. Таксама ў хуткім часе на вуліцах абласнога цэнтра могуць з'явіцца туі і ядловец. Зараз большасць новых дрэў – клёны, ліпы і вербы. Дарэчы, у гэтым годзе кожны раён паспрабуе здзівіць гамельчан новымі рашэннямі ў азеляненні. Пакуль сакрэтаў не раскрываюць. Ішла гаворка таксама падчас круглага стала і аб развіцці вулічна-дарожнай сеткі. Адзін з магчымых праектаў на 2017 год – рэканструкцыя улицы Волотаускій. В прошлом году завершена капитальный ремонт с расширением улицы Подгорной. Продолжением улицы Подгорной является улица Волотаускій на участке от речного порта до улицы Советской. Вот в два этапа рассматривается продолжить это, потому что эта часть хорошо сделала. Едем Мазурово, поворачиваем на Подгорную, и опять нужно, чтобы выехать на Советскую, нужно этот проект, да, ожидается.